13 лістапада 2007 года Віктор Гончаренко быў прызначаны галоўным трэнерам футбольнага клубу БТ Барысаў на сталай аснове. А ўсяго праз 10 месяцаў ён выводзіў сваю каманду на першую ў гісторыі клуба гульню групавога этапу Лігі чэмпіёнаў на Сантьяго Бернабеу супраць мадрыдскага Рэала. Вітаю, сябры! Вы на канале Фергі Тайм. І сённяшні выпуск прысвечаны дэбютнаму сезону БТ на групповой стадии ЛЧ. А каб не пропустить наступные выпуски, закликаю вас подписаться на канал, поставить подобайку этому видео и натиснуть на звоночек. Это істотна дапаможа прасоўванні беларускамоўнага контенту. Вам не цяжка, а нам прыемна. А пачнем мы гэты выпуск з віктарыны. Увага, пытанне. Што рабіў Віктор Михайлович Гончаренко падчас вымушанай паўзы в футболе у красавіку 2020 года? Варианты адказаў. Вариант Б. Вудзіў рыбу, варыянт А збіраў грыбы, варыянт Т смажыў дранікі, варыянт Э хадзіў у баню. Падумалі, пакумекалі, прыгадалі і запомнілі яго. Правільна адказалі ці не, даведайцеся напрыканцы гэтага роліка. У лістападзе 2007-га БТ пакінуў Ігор Крывушенко, што скандалам сышоў у Менскае Дынамо. Калі хочаце паглядзець выпуск пра сезон 2007 і прычыны яго адстаўкі, пішыце аб гэтым у каментарах. Яго месца заняў Віктор Михайлович Гончаренко, што дагэтуль узначальваў дубль каманды і двойчы рабіў яго срэбным прызёрам, а пазней быў памочнікам галоўнага трэнера. Ураджэнец Хойнікаў быў сапраўдным аматарам трэнерскай справы і гарэў футболам увесь час. Перад сезонам каманда няблага ўзмацнілася. З львоўскіх Карпат прыйшоў дасведчаны Александр Юрэвіч за 180 000 евро. Таксама абарону ўзмацнілі Сергей Сасноўскі з Нёмана, Владзімир Ржэўскі з фінскага Якабстадца. Вольным агентам прыйшоў найлепшы брамнік чэмпіяната Сергей Верамко. А з дубля былі пераведзены малавядомыя тады Павел Няхайчык, Максім Скавыш ды Александр Гутар. Узбагаціў клубную скарбонку Ягор Філіпенка, што перайшоў у Спартак за 240 000. Таксама пакінуў каманду Артём Радзькоў і шэраг маладых футбалістаў. Паклаў пальчаткі на паліцу шматгадовы першы нумар Александр Федаровіч, што цяпер стаў трэнерам галкіпераў. Сезон БТ пачаў няўпэўнена, але пазней набраў моцы і на момант лёсавання узначальваў табліцу ў чэмпіянаце, згуляўшы за першае кола толькі 4 разы ў нічыю, а рэшту матчаў выйграў. У першым раўндзе дастаўся Валюр. Ісландскі футбол тады яшчэ быў далёкі ад свайго зорнага часу, як і вулкан Эйяф'ядлаёкюдль. Тым не менш, Валюр даў сапраўдны бой барысаўчанам, і ў хатняй гульні прыйшлося няпроста. Толькі на 73-й хвіліне Геннадзь Блізнюк задштурхаў такі мяч у браму. Праз 5 хвілін ураджэнец Светлагорска зрабіў дубль, і БТ займеў добрую перавагу перад вандроўкай у Рэк'явік. Тым часам у гульні чэмпіяната атрымаў пералом скулавай і арбітальнай костак Блізнюк, што выбыў на некалькі тыдняў. Гульня ў Ісландыі, нягледзячы на выбуховасць гэтага востраву, атрымалася спакойнай для БТ. Ужо на 49-й секундзе забіў Стасевіч, а Нягош далей барысаўчане ўпэўнена кантралявалі гульню. Настолькі, што нават Верамко вырашыў прадэманстраваць сваю тэхніку за межамі штрафной, бо вырас пад неба, а дура неяк трэба. Але хоць і памыліўся, на шчасце паспеў парушыць правілы, але атрымаў жоўтую, якая пазней ще згуляе сваю ролю. Беларусы забралі перамогу з выспы і паехалі дадому з думкамі пра вандроўку ў Бельгію. Перад першым матчам з Андерлехтам імавернасць перамогі бельгійцаў складала болей 60%. Бела-фіялетавыя бралі ўдзел у 4 групавых этапах ЛЧ за папярэднія 5 сезонаў, выходзілі ў 1/8 кубка УЕФА і тройчы выйгравалі чэмпіянат за той жа час. Андерлехт меў добры склад з вялікай колькасцю якасных гульцоў розных зборных, ад Марокка да Аргентыны. На баку барысаўчан была іх добрая фізічная форма. А Нягош, чэмпіянат Беларусі быў у разгары, а для бельгійцаў гэта мусілі быць першыя гульні ў сезоне. Гулец бельгійцаў Жонатан Легіар пасля лёсавання сказаў наконт БТ, што гэта каманда вартая другого дывізіёну і што ў Беларусі сярэднявечча, бо ён бачыў нейкія фота. У той жа час Гончаренко адзначаў высокі ўзровень і выпраменьваў спакой. Беларускія мальцы прыляцелі ў Брусэль
І вядома, перад матчам палову дня усёй камандай шукалі ўсім вядомага хлопчыка, а рэшту дня хадзілі па крамам. Крывец, напрыклад, сябе купіў красоўкі, ды трапіўся на вочы асістэнту Ганчарэнкі Вадзіму Скрыпчанка, але той вырашыў, відаць, дараваць хлопцу яго слабасці. Да і хто з нас такім не займаўся. Гульня атрымалася няпростай. Андерлехт ціснуў у першым тайме, але БТ трымаўся. Тое ж самае працягнулася ў другім тайме. Часам, здавалася, было зусім няпрост. З 52 па 54 хвіліну трое беларусаў атрымалі жоўтыя карткі. Зрэшты, гэты лістапад Ганчарэнка вырашыў на полі трохі прыбраць і амаль адразу выпусціў замест Стасевіча 20-гадовага жыхара Уручча Паўла Няхайчыка. На 66-й добрая атака бельгійцаў скончылася голам Гійома Жыле, які парадаваў 18 000 хатніх заўзятараў. Але БТ адказаў адразу, і ўжо праз хвіліну Сівакоў аддаў у разрэз на Няхайчыка, які ўварваўся ў штрафную, дзе на ім парушылі правілы. Беларусы атрымалі права на пенальці, а паляк чырвоную. Пенальці забіў гарадзенец Сяргей Крывец. БТ апынуўся ў большасці. На 74-й Стасевіч, на шчасце, ўжо на лаўцы запасных, зарабіў другую жоўтую ды выдаленне. Здавалася, мінімум нічыя, на якую разлічваў Ганчарэнка перад гульнёй, цалкам магчыма. Але напрыканцы гульні, пасля ўдару ад сваіх варот, беларусы выйгралі верхавую барацьбу, мяч адляцеў да Сівакова, і жыхар Чыжоўкі закінуў мяч на таго ж Няхайчыка, які з 20 метраў правай нагой ляснуў паваротам, забіў свой першы гол у Лучэ і зняпраўдзіў усе прагнозы. Пасля гульні трэнер Андерлехта адзначыў, што гульцы недаацанілі суперніка. Усё мусіла вырашыцца на гарадскім стадыёне ў Барысаве 6 жніўня. Аднак барысаўчане ўжо скемілі, што могуць абыграць каго заўгодна, і як буслы раскрываюць крылы, каб ляцець восенню ў вырай, так і БТ рыхтык быў гатовы да адлёту ў еўракубкавую восень. Да хатняй гульні паспеў вярнуцца Блізнюк, што выйшаў гуляць у адмысловай масцы. Аднак не маглі дапамагчы дыскваліфікаваныя Сівакоў і Стасевіч. Барысаўскі стадыён быў забіты на ўсе 5400 чалавек, а гульня атрымалася эмацыйнай. На 18-й хвіліне Блізнюк і Радзіонаў стварылі на дваіх файны гол, што забіў Геннадзь, але тады ж атрымаў удар па рэбрах, ды быў заменены. Праз 4 хвіліны бельгійцы адказалі ударам з пенальці 1-1 пасля няўклюднай гульні Сергея Сасноўскага. Андерлехт мог забіць і другі, але тут выйшаў на першы план Сергей Верамко, што адбіў удары Яна Полака і Мбарка Бусуфы у першым тайме. Мінчук быў трывалы як сцяна. На 71-й хвіліне абаронца бельгійцаў Немані Арніч атрымаў другую жоўтую за жорсткі падкат на Няхайчыку, а праз 12 хвілін БТ зноў выйшаў наперад, дзякуючы Радзівонову, які завяршыў прыгожую гульню арадзенца Крыўца і таго ж Няхайчыка. На жаль, на 86-й бельгійцы здолелі зраўняць рахунак, але пры шалёнай падтрымцы барысаўскага стадыёна беларусы ўтрымалі лік і выйшлі ў наступны раунд, у якім атрымалі балгарскі Леўскі. Перад першым матчам адзначыўся іх пыхлівы прэзідэнт Тодар Баткоў, што сказаў, нібы барысаўчане завадская каманда, шэрагі якой абараняюць трактарысты, а Беларусь штучна створаная дзяржава у адрозненне ад Балгарыі з яе 1400-гадовай гісторыяй. І, маўляў, такога суперніка Леўскі павінен абыграць ці ледзь не адной левай, але абяцанкі-цацанкі, а дурню радасць. Тады ж БТ узмацніўся мотальскім хлопцам Александрам Валацько, якога арендавалі ў берасцейскага Дынама. Валацько дабіраўся да Мінска цягніком, дзе яго сустракаў асабіста Капскі. Пасля прыезду вакол Александра адразу з'явілася шмат агентаў, і пакуль той адбіваўся ад іх, Капскаму прыйшлося гадзіну яго чакаць. Зрэшты, яно было таго варта, бо суайчыннік першага прэзідэнта Ізраіля Хаіма Вейцмана правёў за барысаўчан болей за 200 гульняў. Аднак у першай гульні Александр не паспеў дапамагчы. Таксама быў дыскваліфікаваны Сасноўскі. Спёка была не толькі ў паветры, але і на футбольным полі. Верамко быў вельмі заняты цягам першых 30 хвілін. І хоць і быў вінны ў тым, што збіў Георгія Хрыстава, адразу ж выправіўся, адбіўшы пенальці. І толькі пасля гэтага беларусы ачунялі. Збудавалі мацнейшы мур для сваёй штрафной і нават пачалі выходзіць на чужую палову поля. І менавіта тут зноў узнікла небяспека.
Леўскі злавіў барысаўчан на контратаках і меў некалькі добрых момантаў. Зноў ратаваў Верамко. У другім тайме Александр Юрэвіч небяспечна ляснуў з-за межаў штрафной, Блізнюк на дабіванне не паспеў, але зарабілі кутні. Сергей Крывец навесіў ад душы некуды ў штрафную, дзе мяч знайшоў Ржэўскага. І Владзімір рэалізаваў стандарт. Беларусы павялі ў рахунку ў цяжкім матчы, дзе супернік відавочна быў лепей па гульні. І, скажам шчыра, часам вазіў БТ перад вачыма 21 тысячы хатніх заўзятараў. Рэшту гульні было шмат барацьбы і мала футболу, што не горш было на карысць беларусаў, бо тыя вялі ў рахунку. Праз 2 тыдні, 27 жніўня на гарадскім стадыёне Барысава чакалася новая бойка. І як тут не прыгадаць тую непатрэбную жоўтую Верамко, праз яго не надта добрую тэхніку, бо жоўтая у першай гульні з Леўскі стала для яго лішняй, і праз перабор картак ён быў дыскваліфікаваны. Яго месца заняў малавядомы тады Менчук Александр Гутар. Другі матч быў натуральным працягам канцоўкі першай. Тая ж самая шчырая барацьба па ўсім полі, і таму стандарты зноў згулялі сваю ролю. На гэты раз Ігор Стасевіч навесіў штрафнога, і тады мяч адправіў паміж ног брамніку Сергей Сасноўскі. Хоць па стадыёну спачатку абвесцілі, нібы забіў Геннадзь Блізнюк. Гол не змяніў характару гульні, і бойка трывала. Юрэвічу добра прыляцела ад гульца Леўскі, але Александр вярнуўся ў бойку. Ствараць моманты ў болгар атрымлівалася не надта. Тым не менш, яны зраўнялі рахунак, разабралі левы фланг абароны БТ і навесілі ў штрафную, адкуль мяч выбіў Ліхтаровіч, але прама перад варотамі, дзе яго падабраў Владзімір Гаджаў і расстраляў браму Гутара. 1-1. Задача барысаўчан стала цяжэй на 43-й мінуце, калі Блізнюк не прыбраў ногі ў барацьбе з галкіперам і атрымаў другую жоўтую. Але на шчасце, нягледзячы на колькасную перавагу, Леўскі пасля перапынку не стварыў відавочных момантаў, і фінальны свісток прынёс першы выхад у групавы этап Лігі чэмпіёнаў для беларускага клубу з часу абвяшчэння незалежнасці Рэспублікі Беларусь. Святкаванне працягнулася ў распранальні разам з кіраўніком клуба Анатоліем Анатольевичем Капскім і падарыла адзін з самых прыгожых момантаў гісторыі беларускага футболу. Капскі цалаваў кожнага гульца, Крывец не верыў сваім вачам. Нехта казаў, колькі заробіць берасейскае дынама за валацько цяпер. Няхайчык недзе блукаў і ледзьве паспеў да прамовы Капскага з кубкам шампанскага. Трэнер зборнай Берт Штанге таксама прыйшоў павіншаваць барысаўчан. У сваёй прамове Капскі дзякаваў усім гульцам, дактарам, кухарам, трэнерам і амаль усіх назваў па прозвішчам. Увесь Барысаў і вся Беларусь святкавала Лігу чэмпіёнаў. Лёсаванне адбылася ўжо на наступны дзень. Амаль усе гульцы паставілі на рынгтоны тэлефонаў гімн Лігі чэмпіёнаў і сабраліся глядзець трансляцыю лёсавання ў кафэ Бярлога ў Ждановічах. А няго ж супернікі дасталіся дужыя. Рэал Мадрыд, турынскі Ювентус і расійскі Зеніт. Шчасцю не было межаў, але пасля асэнсавання зробленага узнікла вядомае пытанне: а як з імі гуляць? Пагатоў, каманда трохі перагарэла і, магчыма, лічыла, што справа ўжо зроблена. І вось 17 верасня 2008-го, стадыён Сантьяго Бернабеу. Каманда беларусаў выйшла на гульню ў наступным складзе. Менчук Сергей Верамко, абхаз Андрэй Хагуш, ураджэнец Ліды Александр Юрэвіч, Менчук Сергей Сасноўскі, расеец Владзімір Ржэўскі, магілёвец Зміцер Ліхтаровіч, Міхаіл Сівакоў-Шчыжоўкі, Павел Няхайчык з Уручча, барысаўчанін Ігор Стасевіч і гарадзенец Сергей Крывец. У нападзенні ў адсутнасць дыскваліфікаваных Радзівонава і Блізнюка гуляў арендаваны балгарин Мірчаў. Сярэдні ўзрост каманды быў 24 гады. Супраць іх выйшаў Рэал Бернта Шустера, які ўжо шмат гадоў не надта ўдала гуляў у ЛЧ, але выйграў 2 папярэдніх чэмпіянаты Іспаніі і меў шмат зорак у складзе. Канавара, Хайнце, Гуці, Рауль, Ван Ністэлрой. Гэта было нешта з іншай галактыкі. Ван Ністэлрой ужо на першай хвіліне забіў мяч, але той быў скасаваны праз афсайд. На 11-й вяршковыя забілі, разыграўшы без аніякага супраціву вуглавы, адзначыўся Серхіо Рамас. Каралеўскі клуб ствараў моманты далей, але бракавала трапнасці. У перапынку гульцы ішлі ў распранальню з думкамі, што ўсё адносна добра. Калі прапусцім яшчэ адзін, будзе нічога сабе, прымальны вынік.
Аднак у Ганчарэнкі было іншае меркаванне. Той заляцеў як віхор. Лятала ўсё, усе і ўся. Віктор Михайлович патлумачыў у эмацыйнай форме, што так павольна гуляць нельга, і тое, што было на футбольным полі, непрымальна. І агулам, навошта яны сюды прыходзілі, калі будуць хлопчыкамі для біцця. Але ў другім тайме яго словы не знайшлі яшчэ адлюстравання. Больш таго, на 57-й Руд ван Ністелрой зрабіў рахунак 2-0, а праз 5 мінут Анры Хагуш зарабіў другую жоўтую і БТ застаўся ў 10. Каманда Шустера не скарысталася магчымасцю давесці справу да разгрому, хоць і нагоды для таго былі. Словы Ганчарэнкі знайшлі адлюстраванне ў наступнай гульні ў Мінску на стадыёне Дынама. Схібіў дасведчаны Клаўдыё Раньеры, абраўшы схему, пры якой футбалісты старой сеньоры былі занадта далёка ад сваіх партнёраў і давалі час для беларусаўскіх футбалістаў. Хаця перад матчам італьянец адзначаў небяспеку з боку атакі БТ і нават ведаў, колькі пара форвардаў забіла галоў у вароты Шахцёра і Гомеля. Ужо на 17-й мінуце К'еліні памыліўся з афсайдам. Ліхтаровіч вывеў крыўца на спатканне з брамнікам, гарадзенец яго абыграў у каралеўскім стылі свайго горада ды адправіў мяч у пустыя вароты. А праз 5 хвілін кепскі сон турынцаў ператварыўся ў ноч жахаў, бо капітан барысаўчан зрабіў другую галявую на Стасевіча, уладальнік залатога мяча, 36-гадовы Павел Недвід не здолеў перахапіць мяч, і барысаўчанін падвоіў перавагу беларусаў. І вось тут выйшла вонкі недасведчанасць барысаўчан ва ўтрыманні ліку на такім узроўні. Як пазней прыгадваў Александр Юрэвіч, калі пры рахунку 2-0 недзе на чужой палове зарабілі аут, то ён панёсся яго хутчэй укідаць, бо была магчымасць давесці мяч на Радзівонава і правесці хуткую атаку. І гэта пры рахунку 2-0 з Ювентусам. Вось тут бы і падтрымаць мяч. Але ўсе мы з адным розумам моцныя. Толькі тады старая сеньора прачнулася. Дель П'ера, Джавінка і Квінта ўжо праз 6 хвілін адквіталі адзін мяч. І хто ведае, калі б каманда Ганчарэнка пратрымалася да перапынку, можа і ўзялі першую перамогу. На вялікі жаль, напрыканцы першага тайму жвавы Джавінка пасля сольнага праходу аддаў на Квінту, што аформіў дубль 2-2. У другім тайме маглі забіць абодва бакі, мелі свае шанцы Няхайчык і Валацько, мог забіць і Дель П'ера. Здавалася, што нічыі ў гэтай гульні не будзе. Але матч так і скончыўся. Пасля гульні Віктор Михайлович казаў, што адчувае гонар за сваю каманду, але і сум, што не ўтрымалі перамогу. Таксама ураджэнец Хойнікаў кепліва падзякаваў СМІ за тое, што не звярталі ўвагі на футбалістаў БТ перад матчам. Зазначыўшы, што цяпер мы ведаем, дзе нарадзіліся Дель П'ера і Недвід, але нічога не ведаем пра Радзівонава, Стасевіча і Хагуша, ды заклікаў працягваць у тым жа духу. Перад гульнёй з «Зенітам» расійскія СМІ характарызавалі БТ з поўнай адсутнасцю павагі у адрозненне ад іспанскіх ды італьянскіх журналістаў. Пра БТ пісалі як пра відавочнага аўтсайдера і чакалі разгрому. Аднак не сталася, як гадалася. Тым не менш, пецербургскі клуб пачаў моцна. Такі трапіў у штангу на 13-й хвіліне і працягваў ствараць моманты. Аднак і беларусы пагражалі варотам. Віталь Радзівонаў прарваўся па флангу і з майстэрствам прафесара прабіў шалёным ударам у штангу. Барысаўчане часта гублялі мяч ля штрафной, што стварала небяспеку. І ўжо Дані трапіў папярэдчыну пасля памылкі Стасевіча. А ў другім тайме Геннадзь Блізнюк аддаў класную перадачу ў штрафную, дзе Паша Няхайчык у атачэнні 3 гульцоў прабіў паваротам і прымусіў замоўкнуць фанаберыстых заўзятараў гаспадароў. Беларусы павялі ў рахунку і адправілі ў нокдаун «Зеніт». Тым не менш, гаспадары працягвалі намаганні зраўняць рахунак, і за 10 хвілін да свістку ўсё ж здолелі тое зрабіць. Хагуш памыліўся з афсайдам і таке прабіў Верамко, што выйшаў з варот, каб скараціць вугал абстрэлу. Гаспадары працягвалі ціснуць, але Сергей ўсё ж утрымаў нічыю для беларусаў, і госці набралі другое ачко на групавым этапе. Пасля некаторыя расчараваныя футбалісты «Зеніта» распавядалі, што БТ нічога не паказаў, але распавядаць пасля матча выходзіла лепей, чым забіваць галы. І толькі перад другой гульнёй дзейныя ўладальнікі кубку УЕФА сабраліся і пачалі казаць пра рэванш, а СМІ пра павагу да барысаўчан. БТ тым часам 31 кастрычніка аформіў 3-е запар і 5-е агулам чэмпіёнства,
што стала першым для Віктара Ганчарэнка як галоўнага трэнера. На той момант яму быў 31 год. Кутні Ігора Стасевіча на пачатку гульні выклікаў паніку в абароне «Зеніта», які Павел Няхайчык мог другі раз адправіць у нокдаун. Аднак іх брамнік пасля памылкі ўсё ж здолеў выцягнуць удар хлопца з уручча. «Зеніт» адказаў дальнім ударам Тимашчука, што не трапіў у браму. На 34-й мінуце супернікі БТ пасля памылкі ў цэнтры здзейснілі хуткую контратаку, і Пагрэбняк не пакінуў шансаў для Сергея Верамко. Асноўная небяспека ад БТ была на стандартах, за які адказваў Стасевіч, што ўшчыняў сапраўдны вэрхал у штрафной супернікаў. Але не шанцавала. На 73-й хвіліне француз Пюі-Геренье атрымаў другую жоўтую за фол на Радзівонаве, і БТ атрымаў колькасную перавагу. БТ спрабаваў ціснуць, а «Зеніт» лавіць на контратаках. Ужо ў дадатковы час Дані прарываўся па правым флангу і трапна прабіў 2-0. БТ прайграў, але быў не горшы за суперніка. Пасля гульні Віктар Міхайлович адзначыў, што, магчыма, занадта паважалі «Зеніт», і тое, мусіць, было праўдай. Прытым на мячы гулялі значна лепш у параўнанні з першай гульнёй. 25 лістапада у снежным Мінску Беларусь прымала мадрыдскі «Рэал». І ўжо на 7-й хвіліне пасля паса Дрэнта легендарны Рауль адкрыў рахунак. Барысаўчане адказалі момантам Віталіка Радзівонава, але прафесар быў у аўфсайдзе. Напрыканцы тайма ўжо Пепе у апошні момант выбіў мяч і не даў прабіць Радзівонаву. БТ і далей ствараў напаў моменты, але бракавала трапнасці блізнюку і яго партнёрам. Рэал таксама меў свае моманты, але па сутнасці нічыйная гульня скончылася мінімальнай перамогай вяршковых. У апошняй гульні ўжо Ювентус прымаў на сваім заснежаным алімпійскім стадыёне ў Турыне беларусаў. Абодва бакі мелі нагоды адзначыцца, аднак табло на стадыёне ніхто так і не размарозіў. Найлепшую нагоду меў Себасцьян Джавінка з пенальці, аднак прабіў вышэй варот. Беларускія заўзятары, каб не замёрзнуць, спявалі на трыбунах песні, а італьянцы гулялі ў снежкі. Тым часам Сергей Верамко бараніў барысаўскую сцяну ад атак старой сеньоры і атрымаў свой першы сухар на групавым этапе. Такім чынам, барысаўскі клуб набраў 3 балы ў 6 гульнях і заняў апошняе месца ў групе і скончыў свой выступ у Еўракубках. Яны пакуль не ўзялі перамогу, але ўжо заваявалі нашы сэрцы. А цяпер вернемся да віктарыны. Тож, што рабіў Ганчарэнка падчас вымушанай паўзы ў красавіку 2020 года? Варыянт Б «Вудзіў рыбу» мае сэнс, але тое было ў маладосці, аб якой Віктар Міхайлович прыгадваў, што вудзіў рыбу на Прыпяці пасля аварыі на ЧАЭС. Збіраў грыбы папярэдні трэнер БТ Ігар Крывушэнка, якія потым смажылі і частавалі імі гульцоў. Адносна бані і трэнера Схойнікаў няма нейкіх успамінаў, акрамя таго, што ў баню краснадарскай Кубані проста нельга было заходзіць. Тож правільны варыянт вы зараз побачите на власные вочы. Как же во время такой вынужденной паузы не сделать белорусское народное блюдо драники? Вкус детства. Хорошая погода сегодня у нас на улице. Как-то надо проводить время, что-то надо есть. Так что таким вот образом мы сегодня проводим день. Сябры, я дзякую тым, хто даглядзеў гэты выпуск да канца. Напішыце, калі ласка, каментар пад гэтым відэа. Мне вельмі важна пачуць вашае меркаванне і даведацца, якія тэмы вас цікавяць для наступных выпускаў. Ну а пакуль.